прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня світло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня світло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня світло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молимся за померлых Татьяна Конопелькина, померлую Тересу Колодинскую. И так само попросим Божьего благословения, опеки на святейшей Панны Марии и Отца Фабияна, худшейшего выздоровления и даров Духа Святого для Романа. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, грешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебе, дай верным Твоим такую охоту, как добрыми справами подрыхтовались до встречи Христа, які приходить, а у судный день долученные до Его выбранных могли досягнуть владарства небесного праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и які с Тобою живей владарить у едности Духа Святого Бог, раз усе веки вечные. Амин. Читання книги пророка Єремії. «Вось надыходзяць дні, кажа пан, калі я выканую абяцанне, якое абвясціў пра дом Ізраіля і пра дом Юды. У тыя дні і ў той час я ўзгадую для Давіда парастак справядлівасці, і будзе ён чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У тыя дні Юда будзе збаўлены, і Іерусалім будзе жыць бяспечна, і назавуць яго Пан наша справядлівасць». Гэта Слова Божае. Дякую вам. На Тебе, о Пане, сношу я душу мою. На Тебе, о Пане, сношу я душу мою. Най спаснать с Твоей дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня
Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да тэсаланікійцаў. Браты, няхай памножыць вас Пан і перапоўніць вас любоўю адно да аднаго і да ўсіх, якую і мы маем да вас, каб умацаваць сэрцы вашыя беззаганнымі ў святасці перад Богам і Айцом нашым, у час прыйсця Пана нашага Езуса з усімі ягонымі святымі. І ўрэшце, браты, просім вас і молім у Пану Езусе, каб вы, прыняўшы ад нас тое, як трэба вам сябе паводзіць і дагаджаць Богу, як вы і паводзіце сябе, каб больш у гэтым узрасталі. Бо вы ведаеце, якія мы далі вам наказы ад Пана Езуса. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Будуць знакі на сонцы і месяцы і зорках, і на зямлі спалох народаў, і замяшанне ад гулу марскога хвалявання. Людзі будуць млець ад страху і ад чакання таго, што прыйдзе на свет, бо захістаюцца моцы нябесныя. І тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці ў воблаку з моцаю і славаю вялікай. Калі ж гэта пачне адбывацца, тады вы прастаіцеся і падыміце галовы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае. Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя пахмеллем і п'янствам і жыццёвымі клопатамі, і каб дзень той не застаў вас неспадзявана, як пастка. Бо ён прыйдзе на ўсіх, хто жыве на паверхні ўсёй зямлі. Дык чувайце ўвесь час і маліцеся, каб вы маглі пазбегнуць усяго таго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым. Гэта Слова Пана. Сядьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сёння ў нас пасланне біскупа ёсць на першую нядзелю Адвента. Мушу прачытаць вам яго. Слухайце уважліва. Пастырскае пасланне на першую нядзелю Адвенту 24 года. Чувайце і маліцеся ўвесь час, каб вы маглі пазбегнуць усяго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым. Любыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння хочацца падзякаваць Пану Богу за тое, што дае нам магчымасць распачаць чарговы ў нашым жыцці Адвент. Адначасова хочацца пажадаць, каб гэты перыяд Адвенту мы перажывалі як час удзячнасці за вялікія дары, атрыманыя ад Бога. І перш за ўсё як удзячнасць за самы каштоўны дар, які атрымала чалавецтва. Удзячнасць за Сына Божага, які стаўся чалавекам дзеля нас і дзеля нашага збаўлення, і які нарадзіўся з Дзевы Марыі. Гэта таксама час падрыхтоўкі да ўрачыстасці Божага нараджэння, прыйсця нашага збаўцы Езуса Хрыста. Добра вядома нам слова «адвент» паходзіць ад лацінскага слова «адвентус» і азначае «прыйсце», «чаканне». Гэта час, калі мы, як хрысціяне, з надзеяй чакаем выканання абяцання Бога, які праз сваіх прарокаў
абвяшчаў аб прыйсці на зямлю Месіі. Адвент павінен быць часам духоўнай падрыхтоўкі да глыбокага перажывання праўды аб уцелаўленні Бога. Многія з нас з-за сваёй занятасці ці абыякавасці перасталі заўважаць, што літургічны год – гэта наш духоўны гадзіннік, які вызначае рытм хрысціянскага жыцця і уводзіць пэўны парадак у практыцы нашай веры. Адвент – гэта час падвойнага чакання, але не пасіўнага чакання, а поўнага нашага ўдзелу. Магчыма, за гэтыя 35 гадоў адраджэння нашай веры ў Беларусі мы ўжо настолькі прызвычаіліся да традыцый, звязаных з асноўнымі святамі, што ўжо не так глыбока іх перажываем. Але трэба змяніць і ажывіць такое стаўленне некаторых вернікаў, каб мы усведамлялі глыбокі сэнс усіх каталіцкіх святаў, асабліва асноўных, якімі з'яўляецца Божае нараджэнне, Вялікдзень. Бо калі мы ведаем сэнс і каштоўнасць звычаяў і практык, калі мы усведамляем, дзеля каго мы працягваем іх культываваць, то яны ніколі не стануць для нас звычайнымі. Распачынаючы Адвент, варта памятаць, што ён дзеліцца на два перыяды. Першы – ад першай нядзелі Адвенту да 16 снежня, звязаны з чаканнем другога прыйсця Езуса Хрыста напрыканцы часоў. Знакі, што будуць папярэджваць другое прыйсце Пана, пра якія гаворыць нам Евангелле, няпростыя для зразумення. Аднак у іх будзе штосьці такое, каб праведныя вернікі заўважалі, што пачынаюць спаўняцца словы Божага прадказання. Таму Пан Езус заахвочвае сваіх вучняў да чування. Гэтае чуванне – своеасаблівае спалучэнне тугі па Езусу з пільным назіраннем за тым, што адбываецца навокал. Мы, хрысціяне, ніколі не павінны думаць пра канец часоў як пра катастрафічнае здарэнне. Для нас важна тое, што Сын чалавечы прыйдзе і настане Божае валадарства ва ўсёй паўнаце з яго вечнай радасцю і блізкай прысутнасцю Пана. Менавіта так для вучняў Пана распачнецца радасць нябеснай хвалы. На кожнай імшы мы вызнаем веру ў другое прыйсце Езуса, але ці сапраўды мы ў гэта верым? Калі так, то ў чым выяўляецца гэтая вера? Мы не ведаем, калі Хрыстос зноў прыйдзе на зямлю, каб судзіць жывых і памерлых, але ў гэта яго прыйсце уключаны таксама наш адыход. Езус тады таксама прыйдзе канкрэтна да нас і па нас. Ці гатовыя мы да гэтай сустрэчы так, як мудрыя панны з Евангелля, што мы прынясем на сустрэчу з Езусам? Гаворка пра яго прыйсце не мае на мэце напалохаць ці выклікаць у людзей жах. Святы Ян пісаў, што у любові няма страху. Калі мы кагосьці любім, то мы чакаем яго і хочам быць з ім. Перыяд Адвенту спрыяе таму, каб абудзіць у нас тугу па Богу, бо якая нашая туга, такая нашая вера і любоў. Другі ж перыяд Адвенту з 16 па 24 снежня звязаны з непасрэднай падрыхтоўкай да ўрачыстасці нараджэння Пана. У гэты час варта задумацца над тым, кім для нас з'яўляецца Езус і як мы яго ўспрымаем нараджэннем. Магчыма, нарэшце прыйшоў час па-іншаму паглядзець на святы ў нашым дарослым жыцці. Успомнім пастушкоў і мудрацоў, якія прыйшлі да нованароджанага Пана. І адны і другія нешта прынеслі з сабою, бо ў госці з пустымі рукамі не прынята ісці. Таксама не пасуе ісці на імшу пастэрку з пустым сэрцам.
Што ж мы можам падараваць Езусу? Напэўна, яму больш за ўсё падабаецца нашае асвячэнне і любоў. Нашаму асвячэнню служыць найперш споведь і перапрашэнне за грахі, удзел у раратах, святой імшы прысвечанай Маці Божай, якая нясе людзям найпрыгажэйшае святло свайго Сына Езуса Хрыста. Чаму б не ўшанаваць Марыю нашым удзелам у раратах? Чаму б не выбрацца на рараты ўсёй сям'ёй? Чаму б не далучыць да гэтай малітвы малых дзетак? Сустрэча з Езусам падчас раратняй імшы з'яўляецца добрай нагодай як для дарослых, так і для моладзі і дзяцей, каб паглыбіць сваю веру, каб правесці малодшых дзетак праз гэты перыяд літургічнага года, неабходны асаблівы клопат усёй сям'і, каб дома вяліся размовы о праўдах веры, о важнасці падрыхтоўкі да свята Божага нараджэння, каб быў сумесны ўдзел у раратах, падрыхтоўка адвентовага вянка і яселак, развучванне калядак, а таксама заахвочванне прыняць пастановы на адвент. Цікавая прапанова біскупа из теории очевидное и невероятное. Чему это очевидное и невероятное? Ну, знаете, дорогие, дай Боже, каб так было, что мы троху размаўляем, рассказываем деткам про адвент, рассказываем им про здарэнні адвентовые, про нараджэнне Иисуса Христа, нават хоть про елку, что будем разом прибирать, нават, ну, хоть троху нешта скажем про Божие нараджэнне, калі самі ведаем хоть что-нибудь. Яшчэ пытанне. Але, знаете, мне так выдаецца, гледзячы на сённяшнюю сям'ю ввогуле і паводзіны людзей, што больш расказваюць деткам, якія маты бываюць, як сваркі павінны адбывацца паміж татам і мамам. Вось гэта расказваюць. Я, конечно, утрырую гэта ўсё і кажуць з іроніяй, троху да гэтага падыходжу, дарагія браты і сёстры, але мне выдаецца, што у адванце вось гэтага можа быць, і то замнога можа быць. Не то, што не прыдумаў, я бачу так, як жывём мы ўсе, як жылі калісьці ў маім дзяцінстве бацькі, там і па-рознаму ўсё было. Але, паважаныя, ну нешта трэба мяняць. Калі мы мірымся з гэтым усім і думаем, што, ну, што зрабіць так, і да нас было, і мы так жывём. Нешта трэба мяняць. Нешта трэба мяняць. Нешта трэба мяняць у размове нашай. У адванце мяняць нешта трэба. Я учора пашоў на нашыя раскопкі, а там же, знаете, школьны стадыён побач. Дзеткі гуляюць, паважаныя, ну, гуляюць дзеткі, невялікія, там хлопчукі былі, але адзін там быў асаблівы такі хлопчук. Так вязанкі пускаў, такія маты, ну, ні аднаго слова нормальнага не сказаў. Это вот так, это штосьці хацеў выразіцца, але такімі матамі, бо ж 10 гадоў было, аж вушы у мяне 4 разы скруціліся і раскруціліся былі. Я нават такога не чуў. Вот, это самае. Хоць чуў, што хочаце. Але, ну, так, гэта яму складна ўсё палучалася. Адкуль жа ён узнаў гэта? Ну, напэўна, можа, не заўсёды ад бацькоў, ну, але ж хтосьці навучыў яго гэта. Можа, не бацькі, не хацелася б сказаць, што бацькі яго такія. Але, поэтому можа хоть штосьці сказаць. Знаете, можа, хоть такую мінімум з дзецьмі памаліцца вечарам ці раніцаю, як усталі. Ойче наш, Вітай Марія, хвала Ісцу сказаць. Ось на гэты час адвенту, ось так сказаць, ну, знаете, дзеці, час адвенту, чакаем Езуса Христа. Давайте будем разом молиться. Ойче наш, Вітай Марія, хвала Ісцу, хоть раз у день. Вот это наша будет такая молитва сумесная. Вот попробовать это. Вот что-то такое попробовать это. Так тата и мама попробуйте, но может на адвент не свариться. Это самое. Как дети не чули этого. Но завсёды можно нечто попробовать. Я не говорю там великие справы от рана до ночи постить. Те еще что-нибудь и молиться не уставаючи. Хотя бы мелочнейкую.
не рабіць тое, што мы робім на штодзённасць. Бо вы ведаеце добра, што мы практыкуемся на адвент у веры і хоць троху ў жыцці маральным. Вера, якая ідзе з малітваю, з чытаннем Святога Пісання, вера, якая ідзе таксама са споведдзю, з камуніяй святою, маральнасць, якую павінны практыкаваць, самі разумеем, маральнасць часамі, як кажуць, прыціснуць язык за зубамі, часамі можа, хай хочацца высказаць нешта, хочацца пасварыцца, хочацца сказаць нейкае слово, нейкім чынам змаўчаць, папробаваць гэта раз, другі, трэці, глядзіш, чацвёрты, пяты ўжо само змаўчыцца. Але вось, калі ласка, хрысціяне чакаюць прыйсця Хрыста, і гэтая вялікая надзея з'яўляецца сутнасцю святаў. Адвент павінен быць магчымасцю адчуць тое, што Бог прыходзіць. Трэба памятаць і пра тое, што адвент з'яўляецца таксама для ўсіх нас добрым шансам, каб пачаць змагацца з нашымі грахамі і слабасцямі. Таму падчас адвенту праводзяцца парафіяльныя рэкалекцыі, якія служаць нашай фармацыі. Захочваю ўзяць удзел у гэтых духоўных практыкаваннях. Спадзяюся, што яны дапамогуць у пазітыўнай трансфармацыі нашых душаў, мыслення і паводзінаў. Бо як жа цяжка святкаваць нараджэнне Пана, не знаходзячыся ў стане асвячальнай ласкі. Не будзем жа адкладваць споведзі на апошні момант і памятаем, што для Езуса больш важным з'яўляецца не бліскуча чысты дом, але чыстае сэрца. Вянок з 4 свечкамі, якія сімвалізуюць 4 нядзелі адвенту, гэта таксама своеасаблівы гадзіннік, які адмірае час да нараджэння Езуса. Зялёныя галінкі нагадваюць нам пра дар жыцця, а свечкі пра святло. Адвент не з'яўляецца перыядам пакаяння, як Вялікі пост. Адным з евангельскім заклікаў на адвент становіцца словы святога Яна Хрысціцеля: «Падрыхтуйце дарогу Пана, простымі рабіце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца. І выбоістыя дарогі стануць раўнінай, а ланцугі гор далінаю. І ўбачыць кожнае цела Божае збаўленнем». Містыкі кажуць, што вера і любоў да Бога спеюць у цішыні. Паглядзім сёння на нашыя жыццёвыя шляхі, на тое, куды мы ідзем, чаго шукаем і каго слухаем. Сёлетні адвент доўжыцца 24 дні. Таму заахвочваю ўсіх нас, каб мы на працягу гэтых практычна 3 тыдняў кожны дзень свядома былі з Богам. Як гэта рабіць? Да гэтага можна дасягнуць часта молячыся словам Божым, чытаючы добрую рэлігійную кнігу, молячыся ружанец, слухаючы цікавыя духоўныя разважанні. Душу таксама трэба карміць. Таму трэба сілкаваць яе чымсьці сапраўды карысным. Паклапоцімся таксама пра нашых бліжніх. Давайце знойдзем час для іх. Завітаем да таго, каго даўно не бачылі, або патэлефануем таму, з кім даўно не размаўлялі. І, безумоўна, наведаем хворых і тых, хто не дае сабе рады з-за сваей нямогласці ці калецтва. Не забудзем таксама і пра міласціню. У старажытных традыцыях адвентовая міласціна патрабуючым матывавалася вельмі прыгожа. Касцёл заклікаў, каб у гэты адвентовы перыяд вернікі сваімі ахвяраваннем патрымлівалі асабліва дзяцей, удоў, самотных маці, бяздомных. Не забывайце пра парафіяльную супольнасць, уключайцеся ў дзейнасць парафіі, у рухі, якія ўжо існуюць, і стварайце новыя. Каб заставацца моцнымі ў веры, недастаткова адных толькі асабістых малітваў удзелу ў нядзельнай імшы. Мы прынялі хрост, каб пакліканыя быць вучням, а таму пакліканыя быць вучнямі і сведкамі Хрыста. Іншы чалавек – гэта заўсёды дар, а сапраўдная супольнасць дае падтрымку і сілу. Пра гэта ясна гаворыць папа Францішак. Усе мы хрысціяне,
адказныя за місію Касцёла, кожны святар, кожны чалавек. Вядома, мы можам спытаць, а што магу зрабіць я, як кіроўца аўтобуса, як фермер, як рыбак? Тое, што павінны рабіць усе мы, сведчыць сваім жыццём і падзяляць адказнасць за місію Касцёла. Належыць памятаць, што літургічны адвент – гэта не толькі падрыхтоўка да Божага нараджэння і сімвалічнага прыйсця Езуса, але таксама імкненне годна ўдзельнічаць у кожнай святой імшы, у якой ён сакраментальна прысутнічае. Бо у цэлебрацыі літургіі, як пісаў папа Бенедыкт XVI, вырашаецца будучыня веры і Касцёла. Мы павінны прыкласці ўсе намаганні, каб сустрэча вакол алтара эўхарыстычнай ахвяры стала для нас сустрэчай з асобай укрыжаванага і воскрослага Хрыста. Няхай новы літургічны год, які распачынаецца ў першую нядзелю адвента, стане магчымасцю для ажыўлення рэлігійнага жыцця кожнай нашай парафіі, якая з'яўляецца эўхарыстычнай супольнасцю. Адвент адкрывае нам таямніцу Бога, які дае нам надзею. Бог праз Езуса Хрыста з'яўляецца крыніцай спакою, якога так прагне сэрца чалавека. Менавіта ад яго мы атрымліваем усе ласкі і дары, неабходныя нам для годнага жыцця і духоўнага развіцця. Праз малітоўнае чуванне, добрыя ўчынкі, міласціну мы зможам падрыхтавацца не толькі да свята Божага нараджэння, але таксама і да святога года, юбілейнага 2025 года хрысціянства. Папа Францішак захвочвае нас папрасіць Пана, каб ён усё больш набліжаў нас да яго таямніцы на шляху, якім ён хоча, каб мы ішлі. На шляху пакоры, добразычлівасці, убоства і ўсведамлення ўласнай грахоўнасці. Ён прыходзіць, каб выратаваць нас, вызваліць нас. Няхай Пан дасць нам гэтую ласку. Прыйдзі, Пане Езу, напоўні нас Тваімі дарамі, каб мы змаглі праз адвентовае чуванне выпрасіць Тваю міласэрнасць, спакой і згоду паміж людзьмі. На плённае перажыванне адвенту ад шчырага сэрца благословляю імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, митрополит Мінска, Могилёўскі. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога. Святло от святла. Нешта слаба гаворыце. Адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру в адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Чакаючы прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста, узнесём да Бога нашыя супольныя просьбы. Прачытай. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы свету Євангелія, дапамагаў людзям сустрэцца з Христом. Цябе просім.
Молімся за святого Айца, каб Христус, прыйсці якога мы чакаем, напаўняў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб ён клапаціўся б захаванні веры і нястомна паглыбляў яе. Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб яны атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага здароўя, Божага благаслаўлення, святла Духа Святога таксама. Апекі Маткі Божай, яйца Фабіяна для Рамана, просячы для яго здароўя так патрэбнага. Цябе просім. Нехай Бог Усемагутны дарыць жыццём вечным Тацяну Канапелькіну і просім радасць вечную для Тэрэсу Каладзінскую. Цябе просім. Малюся святло Духа Святого для ўсіх, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Прашу Бога таксама Всемагутнага за ўсіх несправядліва асуджаных, даць ім сілы, моц вытрываць гэтую несправядлівасць, асабліва малюся за святароў. Цябе просім. Божай ласкі і Божай апекі ўсім нашым ахвярадаўцам, тым, хто дапамагае нам у справах касцёльных, утрыманні нашага касцёла і далейшых справах па упрыгожанню нашага касцёла. Малюся за ўсіх, хто дапамагае нам у справах раскопак нашых, там, дзе мы працуем на тым месцы, дзе знаходзіўся наш старадаўні гістарычны касцёл, хто прыходзіць, дапамагае нам працай сваею, ахвяраваннямі сваім. Нехай Пан Бог благаслаўляе ім. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб нашыя дні былі напоўненыя спакоем праз Хрыста Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Заўсёды гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая адзіная.
заўсёды, гэта маё сердце паглядзі. Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды, гэта маё сердце паглядзі. Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды, гэта маё сердце паглядзі. Ты любоў моя адзіная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прими, просим, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі, і якія сыноўнія данасцю Табе ахвяруем. Учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серці. Основолосі ми до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Голодна гида і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваей славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючым. Святый, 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 Пан Бог усімогутний, неба і земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана наша Езуса Христа, дзейснай эмоцыяй Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обещанием смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися ухвалу. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсці, і чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою, о добры Ойча. Ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста Пана наша, праз якого адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный в едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди, Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойча наш, который есть в небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, али збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя, збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, проще мне, зважая на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами.
Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим, супокой с тобою. И в это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам приймаючим його досягнути життя вічного. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, щоб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай захорониш. Пан одурить нас щастям, а земля наша дасть свой плен. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скребенил белый густый, собери мою тимру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скребенил белый густый, собери мою тимру. Огорни меня, как ты стався хлібом. Огорни меня, как ты стався хлібом. Во благослови я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Во благослови я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найтишейший, огорни своим молчанием, скребенил белый густый, собери мою тимру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белый густый, собери мою тимру. А кришинки тия, якія застануться, а кришинки тия, якія застануться, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Хліб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белый густый, собери мою тимру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием,
Тебе хор аньолов сносить спев хвалы, хвала Сыну Божьему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава и честь, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава и честь. Тебе хор аньолов сносит спев хвалы, хвала Сыну Божьему. Тебе хор аньолов сносит спев хвалы, хвала Сыну Божьему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава и честь, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава и честь. Молимся. Боже наш Ойче, нехай пленным буде нашу делу этой таямницы, праз якую Ты ведешь наземных пилигримов по дорозе до неба и вучишь усім сердцем любить вечные доброты праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні. Спокуса воздействия. Покорно просим. сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Сегодня, я еще раз хочу узгадать нам, что сегодня распочинається, сьогоднішнім днем розпочинається Адвент, час, коли ми йдемо на споткання Пана нашого Ісуса Христа. Як сказав біскуп у своїм посланні, це споткання делится на две частки. Другое споткание Иисуса Христа, это первая полова Адвента, и другая частка, это непосредственно народжение, подрыхтовка до народжения Пана нашего Иисуса Христа, до дня народжения Его, когда мы успоминаем первое пришествие Христа на землю. Нехай на этот час благословит нас Бог. 3 снежня во второк успомин святого Францишка Ксаверия святара. 4 снежня середа святого Яна Дамаскина святара и доктора Костела. 6 снежня пятница успомин святого Миколая бискупа. У нашу парафию святый Миколай приедет 8 снежня у неделю, после имши на 11 годин. Я хочу запросить деток усіх на встречу с ним. Запрошаю. 7 снежня, суббота, святого Амброзія, біскупа і доктора Костела. Поважаныя, на гэтым тыдні припадае першы чацвер, першая пятница, першая субота месяца. Першы чацвер мы звычайно в нашей парафии, у нас есть такая молитва, особливая партикулярная молитва, якая называется «Святая година». Это от 23 до 24 уночы. Хто хоче, калі ласка, буде костел адчынены, можна прийти на гэтую молитву. У цішыні мы разважаем і прабываем разом с Христом у саде Олівным кожны першы чацвер месяца. Першую пятницу у нас недалёка есть каплица у Жацерова, якую мы обслуговываем. Жацерова каплица присвячена Найсвятейшему сердцу Езусу. О 15 године мы молимся там коронку до Божьей милосердности, летанию, а затем отбудется святая имша. Там у каплицы запрошаю, кто жадає быть на этой године милосердности. У столбцах адорація буде розпочнеться о 17 године, буде выставлен Найсвятейший сакрамент, можно прийти в тишине, помолиться, а перед благословением помолиться летанию до сердца Иисуса. У субботу первую у нас есть у 18:00 Фатимский ружанец.
Ksiądz Кирилл не будзе гэтыя две суботы праводзіць катэхезы, поэтому я пастараюся ў нядзельку падчас казанняў трошачкі катэхізму прыпаднесці да кожнага з нас. Это будзе карысна, каб лепей глыбей пазнаць нашу веру, сутнасць нашай веры. Таксама для тых, хто будзе прыступаць да бежмавання, тоже карысна будзе паслухаць гэта ўсё. Калі ласка, запрашаю. Ратнія святыя імшы у нас на працягу тыдня будуць адбывацца 3 разы. Гэта аўторак, серада і субота. У аўторак і сераду будзе ў 7 гадзін раніцы, а ў суботу будзе ў 9 гадзін раніцы. Калі ласка, запрашаю. Іншыя расклады імшаў, якія калі сколькі гадзін можна будзе прыглядзецца там на хто зацікаўлены і на раскладзе, і таксама ў чаце нашым. У парафіі аб'яўляецца акцыя «Дары добро і міласэрнасць». Валанцёры нашай супольнасці Карытас прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям-інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр у 7-м садку. Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам у гэтай акцыі. Як у мінулы год аб'яўляецца конкурс малюнкаў, сёлета таксама для дзяцей. Чакаю цябе, добры Божа. Запрашаем дзяцей праявіць фантазію. Малюнкі можна пакідаць у ларку ці прыносіць у закрыстую. Іх змесцім на дошцы пры ўваходзе у касцёл, як у прошлым годзе. Дзякую вам я хочу падзякаваць вам за ахвяраванні на працы і пры нашым касцёле таксама на добраўпарадкаванне, далейшае добраўпарадкаванне нашага касцёла, упрыгожанне нашага касцёла, але таксама на працы, якія мы вядзём пры касцёле нашым гістарычным, як я называю, раскопкі пры кінатэатру, дзе быў калісьці наш касцёл гістарычны. Мы часткова адкапалі частку касцёла, падвалы касцёла, падвальныя памяшканні, якія ў большасці сваёй знаходзяцца ў даволі добрым стане, улічваючы, што столькі гадоў пад зямлёю, тапталіся па іх. Напэўна, як вы ведаеце, што ў большасці тыя своды, скляпенні, якія былі ў падвалах, яны абваліліся сілай факту, бо і размоклі, і ўсё там, як капаеш, яны сразу абвальваюцца, нават не ўтрымліваюцца гэта. Але сцены даволі добрыя, мы стараемся іх узмацніць і перакрылі ўжо плітой перакрыцця. Я дзякую ўсім, дзякую тым, хто прыходзіў у пятніцу, каб накрыць вось гэту асноўную капліцу, асноўную падвальную памяшканне, якое пад капліцай было. Мы накрылі яго такім спецыяльным намётам, палаткай такой зрабілі, і там каб не пападалі туды асадкі, і каб яно каб магчы зрабіць там даволі складаны свод ёсць, і хацелася б яго аднавіць, гэты свод, у тым стане, у якім ён быў, каб таксама, есть такая думка нават там правесці набажэнства, нават святую імшу, святы Божага нараджэння, зрабіць там невялікі жлобак, такі весэлкі там. Але я вас запрашаю, хто можа заўтра прыйсці троху папрацаваць, асабліва мужчын. Трэба яшчэ вось над уваходам зрабіць, уваход туды ў падвал, іх спускацца, закрыць гэтую нішу, каб я тада не пападаў дождж, і тую частку, якая раскопана яшчэ ёсць, каб таксама прыкрыць, каб яна не разбуралася. Я буду вельмі ўдзячны заўтра, калі хто прыйдзе на дапамогу, там трэба і троху парадку навесці. Буду, говорю, вельмі ўдзячны за вашу дапамогу, хто прыйдзе і захоча папрацаваць хоць трохі на раскопках. У ларку ёсць календар на 25 год, ёсць таксама катэхізіс да сакраменту бежмавання і 11 нумар часопіса «Аве Марія». Наша вера. Калі ласка, набывайце. А зараз прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу.
чудотворця, став причини оборотця, нам шлях збавлення покажи, край наш отліга мироши. Поміяння наш чудотворця, став причини оборотця, нам шлях збавлення покажи, край наш отліга мироши. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширяли серед братов і сестер, познане ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, а дари ласки й хвали, алтара, слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який святою опекою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амінь.